Падарожжа гэта не нейкі новы прывілей, які з'явіўся ў сучаснага чалавека. Нават прыгонны сярэднявечны селянін нармальна сабе падарожнічаў. Бо вы ведаеце, паломніцтва яно было не толькі для багатых сярэднявечча. У нас ёсць сведчанне, што нават прыгонным сялянам іхні пан нармальна так даваў дазвол пайсці як пілігрым кудысьці. І такі сярэднявечны селянін, прыгонны ў тым ліку, мог ісці пешым, дарэчы, з самой Англіі там да Іерусаліма, да Рыма, па Сантьяго де Кампастэла прайсці, адсутнічаць месяцамі, нават год можа. І ўвесь гэты час не працаваць на свайго пана і ні ў кога не было пытанняў. Гэтыя пілігрымы стваралі такую ж эканоміку з сувеніры, вось кожны купляў нейкі такі сабе бэйджык, калі дасягаў мэты. Колькасць пілігрымаў, ужо пачынаючы ад 11 стагоддзя, яна стварала эканоміку некаторых гарадоў. Тулуза, горад на поўдні Францыі, часткова стала менавіта з-за гэтага багатай, значна багацейшай, чым Парыж, дарэчы. І вы ведаеце, у сярэднявечча дакладна не было такой колькасці мяшчанаў і багатых рыцараў, каб стварыць менавіта эканоміку вакол пілігрымства. Мы тут кажам менавіта пра тое, што сяляне масава гэтым займаліся.